Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и Атмосфера. У Беларусі знайшлі філасофскі камень. Менавіта так у сярэднявечных алхімікаў называўся адмысловы элемент, што дазваляў ператвараць любыя металы ў золата, а яшчэ і вырабляць яго дапамогаю эліксір жыцця. І ў нашым выпадку гэта формула справядлівага цэнаўтварэння. Гэта, безумоўна, галоўная навіна тыдня, але не адзіная. Урад паабяцаў беларусам рэзкае зніжэнне тэмпаў росту іх даходаў. Увага! Зніжэнне! Гаманцы Лукашэнкі, беларускія праўладныя алігархі сабраліся манапалізаваць рынок вейпаў і электронных цыгаретаў. Да павышэння коштаў будзьце гатовы. Адмоўнае сальда вонкавага гандлю зноў вырасла. Закрылася пара знакавых менскіх рэстаранаў. Вядомая амерыканская кампанія пайшла з Беларусі, а дырэктар аўтазаводу «Белджы» здзейсніў сапраўдны камін-аут. Заварыце кубачак гарбаты, зрабіце буцерброд і усаджвайцеся як найямчэй. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Добрыя навіны! Міністр эканомікі Беларусі таварыш Чабатар паабяцаў беларусам рост даходаў у наступным годзе на 4% і нават крыху больш. Ён так сказаў. У гэтым месцы кожны беларус павінен зазірнуць свой гаманец і выказаць шчырую падзяку Юрыю за клопат, бо рост не падзенне. Але ўзнікае пытанне: а што здарылася? Як гэта? У 24-м гэты паказнік быў амаль 10%, а тут зніжэнне тэмпаў адразу ў 2,5 разу. У чым справа? Мушу вам, дарагія гледачы, паведаміць. Такі падыход да справы гаворыць, што там у міністэрстве зусім не дурні сядзяць, а цалкам адукаваныя людзі, якія разумеюць, што калі рост даходаў абганяе рост эканомікі ў некалькі разоў, гэта вельмі нездарова. Гэта прычына інфляцыі і адмоўнага сальду вонкавага гандлю. Таму і збіраюцца яны загнаць гэтыя суадносіны ў прыстойныя межы у 25-м годзе. Паводле плану, рост ВУБ ужо ў гэтым годзе 4,1%. І вось рост даходаў крыху менш. Не думаю, праўда, што ім гэта ўдасца. Усё яны там разумеюць. Асноўная прычына разрыву – недахоп працоўных рук у эканоміцы, і ён нікуды не знік. Але давайте пажадаем міністру удачы. І, дарэчы, тая самая дзірка ў вонкавым гандлі за лістапад ізноў вырасла. Чакаем гадавой справаздачы. Што такое справядлівыя цэны? Вы разумееце? Я не. І тым не менш Лукашенко на чарговай нарадзе з давернымі асобамі паведаміў, што ўрад уже скончыў рыхтаванне і што вельмі хутка беларусы пазнаёмяцца з гэтым айчынным ноу-хау, адкрыццём у сусветным, ды што там сусветным, у планетарным, касмічным маштабе, формулаю справядлівага цэнаўтварэння, што заменіць цяперашняе цвёрдае рэгуляванне коштаў. Я ў чаканні. Чакаю, амаль не дыхаю. Але скажыце, кошт на вось гэты iPhone $800 калісьці ў краме, ён справядлівы ці не? Бо матэрыяльнасць сабекошту яго, а гэта значыць выдаткі на матэрыялы і зборку, ніяк не вышэйшы за $240. І на рынку ёсць мадэлі ад Samsung з тымі ж характарыстыкамі, але раза так 2 таннейшы. А ёсць жа яшчэ і кітайскія брэнды. Дык дзе тут справядлівасць? Ці кошт квітка на канцэрт, напрыклад, улюбёнца ўсіх разведзеных, Стаса Михайлова, 146 рублёў. Гэта многа ці мала? А калі нашага айчыннага Александру Саладуху можна паслухаць за 25 рублёў, а то і ввогуле бясплатна, дзе тут справядлівасць? Ох, шмат у мяне пытанняў. Таму чакаю я гэтую самую формулу з нецярпеннем. Хаця ёсць у мяне і нядобрыя здагадкі пра тое, што яны, нашыя алхімікі, там напрыдумвалі. Справядлівае цэнаўтварэнне. Як гэта будзе? Я паспрабую прадказаць. Давайте для пачатку згадаем, як цэнаўтварэнне было сфармаванае ў СССР. Бо менавіта СССР спрабуе няўдала спарадзіраваць, скапіяваць сённяшнія дзяржсістэмы. Такім чынам, бальшавікі адмянілі бізнес. Цалкам. Лічылася, што буржуі-капіталісты зарабляюць занадта шмат, пакідаючы працоўным і сялянам толькі недаедкі.
І калі ўсё правільна спланаваць, арганізаваць, то эканоміка можа ўвогуле існаваць без рынкавага цэнаўтварэння і без прыбытку. А навошта? Калі ўсё належыць народу і дзяржава сама прымае пастановы, дзе, калі і што вырабляць, і сама ж за гэта плаціць, навошта прыбытак, калі няма капіталістаў? Вынік – беднасць і дэфіцыт ва ўсім. У эканоміцы проста забілі ўсе рынкавыя стымулы. Знік цэлы неабходны ў эканоміцы клас прадпрымальнікаў. Менавіта тых людзей, якія ствараюць каштоўнасці, якія шукаюць новыя рынкавыя магчымасці, камерцыялізуюць вынаходствы. У космас Савецкі Саюз паляцеў у 61-м, але туалетная папера ў СССР з'явілася толькі ў 70-х, і яе так і не хапіла на ўсіх. А з памперсамі і, прабачце, жаночымі пракладкамі сумленныя жанчыны пазнаёміліся толькі ў канцы 80-х. І беларуская формула справядлівасці будзе выглядаць менавіта так, з невялікім змяненнем. Я ўпэўнены, нашыя чыноўнікі прапануюць палічыць сабе кошт, выдаткі на сыравіну, на працу, амартызацыю абсталявання і потым дадаць да яго нейкую стандартную нацэнку. Менавіта гэтую нацэнку прапануюць потым справядліва падзяліць паміж вытворцамі, аптовымі ды раздробнымі прадаўцамі. І гэта ўсё. Уся ідэя. Нічога іншага няма і быць не можа. Да чаго б гэта прывяло, калі б такую сістэму магчыма было рэалізаваць? Гэта проста. З эканомікі зніклі б любыя стымулы да рызыкі. Так, усё тое, чым вы карыстаецеся, мабільныя тэлефоны, інтэрнэт з ютубам, праз якія вы мяне зараз глядзіце, моднае адзенне, што магчыма на вас, і, можа быць, і гарбата, якую вы зараз п'яце. Усё гэта было калісьці прадметам прадпрымальніцкай рызыкі. Прадпрымальнік бачыць рынкавую магчымасць, бярэ на сябе адказнасць, прыцягвае рэсурсы і арганізуе выпуск новай прадукцыі, наданне паслугі, разлічваючы зарабіць шмат, значна больш за любыя устаноўленыя нормы. Часам удаецца, часам не. Але на першым этапе норма прыбытку вялікая, бо вялікія і рызыкі. Гэта потым, калі да навінкі прывыкаюць, рынак пашыраецца і з'яўляецца шмат аматараў, маржа падае да звыклых для беларускай дзяржавы значэння. Калі забіць самую магчымасць атрымліваць шмат за рызыку, за інавацыі, то гэта і прывяло б эканоміку зноў да стану СССР, беднасць і дэфіцыту. Але не бойцеся, так не будзе. Каля 50% эканомікі сёння прыватны бізнес. Ён і не такое перажыў. І цяпер да страды чарговым прыступам дзяржрэгулявання. Не першы раз. Вернемся да навінаў. Запомніце гэтых асобаў. Павел Тапузідзец і Аляксей Алексін. Менавіта гэтыя спрытныя хлопцы, уласнікі Тытунінвест і Інтэртабака, пілуюць разам з дзяржаўнай фабрыкай Нёман увесь тытунёвы рынак Беларусі. Алексіну належаць і знаёмыя ўсім табакеркі, што таксама ёсць незаконнымі манапалістамі на рынку. І ўсё іх было б добра. Але вось беда. Сам рынак мяняецца, і на ім усё большую частку займаюць вейпы і электронныя цыгарэты. Непрыемна, пагадзіцеся. Але нічога. Тут на дапамогу прыходзіць беларуская дзяржава. І рота прадстаўнікоў канцэрну Белдзяржхачпром заяўляюць пра тое, што 77% такой прадукцыі уводзіцца ў Беларусь незаконна, што бюджэт губляе болей за 100 мільёнаў рублёў. І рынак тэрмінова трэба што? Падрэгуляваць. Як? Ну, напрыклад, дазволіць увоз і гандаль такой прадукцыі толькі арганізацыям, што валодаюць уласнай раздробнай сеткай. Менавіта такі падыход змешчаны ў праекце новага закону, што рэгулюе гэтую галіну. Згадзіцеся, хораша, элегантна. Карупцыя? Не, не чулі. У Мінску закрываюцца адразу 2 знакавыя рэстараны. Звярну увагу, не прадаюцца, а менавіта спыняюць працу. Залаты грабеньчык, што раней належаў апальнаму алігарху Юрію Чыжу, і Фальканэ. Так бывае. Рэстаранныя праекты рэдка жывуць бясконца. Аднак менавіта гэтыя установы былі некалі заўважнымі кропкамі на рэстараннай мапе гораду. Так мяняецца эпоха. Гэтым жа тыднем абвесціў пра сыход з Беларусі і амерыканскі вытворца якаснага спартыўнага адзення, кампанія «Коламбія». У яе выпадку
Улічваючы санкцыі, хутчэй паўстае пытанне, як яны так доўга пратрымаліся у несяброўскай Беларусі, амерыканцы. Польша апынулася ў топе краінаў, грамадзяне якіх задаволеныя жыццём увогуле і матэрыяльным становішчам у прыватнасці. 78% заявілі, што адчуваюць сябе упэўнена на рынку працы, і 90% адзначылі, што агулам задаволены сваім жыццём. Гэта яны, пэўна, тура са заронкам не глядзелі. У Беларусі апытанне, вядома, не праводзілася. Але цікава было, беларусы бліжэй да лідараў рэйтынгу Швецыі, Ірландыі ці да аўтсайдераў Грэцыі і Румыніі. Як думаеце? Хаця некаторыя звесткі ў нас усё ж такі ёсць. Цалкам дзяржаўны інстытут сацыялогіі Акадэміі навук правёў апытанне і высветліў, што толькі 64% грамадзянаў краіны лічаць минулы год удалым. І гэта на 10% пунктаў менш, чым у 2023. Тады пазітыўна выказаліся 74%. Канешне, давер да дзяржаўнай сацыялогіі вельмі нізкі. Але ўсё ж цікава, як яны там у акадэміі тлумачаць, што ж здарылася з 900 тысячамі беларусаў у 24-м, чаго не было ў 23-м. На фоне вось такой сацыялогіі цікава будзе палюбавацца вынікамі народнага волевыяўлення 26 студзеня. Нешта мне падказвае, што там задаволеных жыццём будзе больш за 90%. Ну, як у Швецыі, вельмі падобна. І наша сталая рубрика «Качанова». Тут у нас працяг нашай Санта-Барбары серыялу пра вытворчасць у Беларусі электрамабіляў. Нагадаем змест папярэдняй серыі. У жніўні 24-го сам Лукашенко, наш Ілон Маск, запатрабаваў выйсці на серыйную вытворчасць электрамабіляў да 1 студзеня 25-го года. І вось, гэтая гадзіна надышла. Гдэй, не было б пра што казаць, калі б на гэтым тыдні кіраўнік заводу Белджы не выхваляўся ўласнымі поспехамі ў эфіры беларускага тэлебачання. Але на пытанне пра электрамабілі неяк замяўся. Спрабаваў унікнуць адказа, перавесці тэму і ўрэшце выдаў. Па-першае, ён саскочыў з абавязанняў і пра серыйную вытворчасць, і пра 1 студзеня. Цяпер гэта гучыць як даследна-прамысловая партыя. Цікава, гэта колькі? І на працягу 25-го года. Але галоўнае не ў гэтым. Самае характэрнае сцверджанне гучыць так. Цытата. Хацелася б верыць, што АХ-50, гэта электрамабіль, выйдзе на акупнасць. То бок акупнасць, прыбытковасць – гэта не прадмет разлікаў, планавання, гэта прадмет веры. Вы верыце? Ідзе 7-й год, як электрамабілі мусяць бараздзіць дарогі Беларусі. Але аўтамабіля не проста няма, а няма і ўяўлення, як жа зрабіць яго акупным. Нема ніякіх разлікаў. На даручэнні Лукашэнкі проста забіваюць. І нічога, усе на сваіх месцах, у сваіх крэслах, і міністры, і акадэмікі, і дырэктары заводаў. Як калі-небудзь хто-небудзь скажа вам, што ў Беларусі хоць і дыктатура, але парадак, успомніце, электрамабіль. Дыктатура так ёсць, а вось парадку няма. Пры Сталіне, пэўна, гэтых хлопцаў расстралялі. Як думаеце? Беларусам паказалі Віктара Бабарыку. Амаль 2 гады ад яго не было ніякіх вестак, толькі чуткі. Асабіста я вельмі ўзрадаваўся бадзёраму стану духу, свядомасці і прыстойнай фізічнай форме Віктара Дзмітрыча. На худзіну і зморшчыны не звяртайце ўвагі. З майго ўласнага досведу, а я тамака правёў 4 гады і 7 месяцаў. Вага сыходзіць сама, проста праз рэжым сна і адпачынку. Але наступства гэтага працэсу з'яўляецца зморшчыны на твары. Я глядзеў на яго і думаў. І думаў не пра зморшчыны. Я думаў пра тое, якой была б краіна, калі прэзідэнтам быў Віктар Бабарыка. А ён, вядома, выйграў бы свабодныя выбары ў Лукашэнкі. Рэйтынг ягоны быў у разы вышэйшы, чым у старога дыктатара. Якой была бы краіна? Проста ўявіце, ніякіх рэпрэсій, ніякіх палітвязняў. Ніхто не з'ехаў бы, не было б патрэбы паўмільёна нашых суграмадзянаў хавацца за мяжою.
ад палітычнага пераследу і эканамічнай бязладзіцы. На межах з заходнімі краінамі дзеялі б 14 прапускных пунктаў, а не 3. І людзі не стаялі б сотнямі на межах, каб проста убачыць блізкіх. Не было б аніякіх нападаў мігрантаў на межах. Ніхто б не саджаў бы сілком самалёт, і таму Белавія вольна лётала б у Варшаву, у Барселону і ў Лондан. Канешне, не было б ніякіх санкцый. І, магчыма, не было б і вайны. Магчыма. Не магу сабе ўявіць, як гэтаму шчыраму, інтэлігентнаму і адказнаму чалавеку прыйшло б у галаву запыцкаць крывёю ўсіх нас, даць тэрыторыю краіны для агрэсіі расійскіх войскаў супраць Украіны. Просто не магу сабе ўявіць. Я ўпэўнены, што былі б поспехі і няўдачы, але нам не было б за яго сорамна. Мы жылі б у зусім іншай краіне. І я вельмі спадзяюся, што яшчэ будзем. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнурович. Убачымся праз тыдзень.